Потэлефаную, куды вы яго павялі? Ён мае права на тэлефонны званок. Удзіце адсюль. Вот, я уйду, чаго вы са мной так груба размаўляеце? Дайце патэлефанаваць. Ёсць канстытуцыя, ёсць асноўны закон. Мне ваша лічнае мнение не закон, не для меня. Вось. Ганьба! Ганьба! Павел, я патэлефаную, паведамлю. Забралі Павла Севярынца. Груба. Не далі патэлефанаваць нічога. Нумар здымаю. Я ж казаў, што будуць хватаць.